Сапраўдны майстар скрытнага нападу, сціплыя памеры якога кампенсуюцца спрытам і бесстрашнасцю. Свае подвігі ў паляванні ён атрымаў званне аднаго з самых паспяховых драпежнікаў планеты, але суровыя ўмовы паселення дыктуюць свае законы і выжыць тут не проста нават гэтак прыстасованаму паляўнічаму. Прывітанне, сябры, вы на канале Час з карысцю і герой сённяшняга выпуску чарананогая котка. Чарананогая котка з'яўляецца самай маленькай сярод усіх праснікоў кацінак Афрыкі. Даўжыня яе цела без уліку адносна кароткага хваста не превышае паловы метра, а сярэдняя маса менш за 2 кг. Ва ўсім свеце ледзь больш сціплымі памерамі валодае толькі, якая жыве ў Азіі, іржавая котка. Здавалось бы, гэтак мініатюрнаму драпежніку не проста выжыць па суседстве з велізарнымі. Менавіта за рахунак памераў чараногая котка не прыцягвае лішняй увагі. Што тычыцца невялікіх паляўнічых, знайсці такую мэту, як чараногая котка, неверагодна складаная задача. Таму перавага даецца больш шматлікім і лёгкадаступным насельнікам саваны. Маскіровачная афарбоўка дазваляе залівацца з беднай расліннасцю, размешчаных у паўднёвай частцы Афрыкі саван. І гэта адзінае месца, дзе можна ўбачыць маленькіх драпежнікаў. Затое ў галаду жыцця вывучаць паводзіны чараногіх котак неверагодна складана. Да таго ж, у адрозненні ад большасці жывёл, гэта паляўнічыя не выкарыстоўваюць для перамяшчэння дарогі і сцежкі, выбіраючы больш складаныя шляхі, каб заставацца ў цені. Таму для вывучэння котак навукоўцы выкарыстоўваюць радыётэлеметрыю. Аднамысловыя нашэйнікі дазваляюць збіраць інфармацыю аб перасоўванні жывёл, якія, як відаць, часам перастаюць зважаць на старонні аб'ект на шыі. Звычайна светлачастотныя коткі аддаюць перавагу праводзіць у хованцы, у якасці якога выкарыстоўваюцца густыя зараснікі, полыя ствалы паваленых дрэў, закінутыя тэрміткі або нечылыя норы іншых жывёл. Конец спекота идет на спад, а на сан опускается ночь, драпежница отправляется на полювание. На меньший рух, острый слых не пропуская ледь чутного шорохоту, а развитый нюх дополняя картину, что важно не только при высочивании здобычи, але и для обороны от ворогов. Причым, калі котка загнана ў кут, она абараняецца настолькі люта, што за памеры адвагу мясцовыя жыхары далі вінушку яе мурашным тыграм. Мэткамі становяцца грузыны, злавіць якіх не сёлета так проста. За долі секунды мэта здольна знікнуць у сховішчы. Для паспяховага збліжэння з мэтай драпежнік выкарыстоўвае ўсё сваё майстэрства, уключаючы бессумнае перамяшчэнне з улікам натуральных хованак у выглядзе беднай расліннасці. Дакладная скачка вышынёй да 1,5 метра, таму нават птушкам далеко не сюды ўдаецца пазбегнуць чэпкіх капцюрыстых лап. Усяго ў рацыёне начнога паляўнічага каля 40 відаў пазамочных жывёл. Усяго за одну ноч котка здольна злавіць да 15 дробных стварэнняў. Атакі імкнецца да 60%. Часам котцы атрымоўваецца заспець знаяцку мэта, прыкметна, якая превышае яе ў памерах. Яна выдатна ведае, як уціхамірыць падобную здабычу прыцэльным укусам у шыю. Месца пасялення гэтага паляўнічага настолькі засушлівае, што амаль всю ваду он атрымлівае, ідучы сваіх ахвяр. Пасля паспяховага палявання і трапезы абавязкова змываюць усе староннія пахі. І адрозненне ад сваякоў, гэты навык выкарыстоўваецца чараногая котка вельмі рэдка. Да і дрэў у яе месцах пасялення не занадта шмат. Чараногія коткі прыроджаныя адзіночкі, якія не церпяць староннік на сваіх уладаннях. Аднак участак самца перасякаецца з сям'ямі самак, прычым сустракаюцца жывёлы толькі ў шлюбны перыяд. Гэтыя коткі не адрозніваюцца пладавітасцю. Часцей на свет з'яўляецца 2, а то і 1 кацяня. Каб пазбегнуць выяўлення, маці ўвесь час, у сярэднім раз у тыдзень пераносіць дзіцянят з аднаго хованкі ў іншае, значна гушчару, чым іншыя дробныя коткі. Ужо ў 3-4 месяца кацяняты становяцца незалежнымі, але нейкі час застаюцца на тэрыторыі матцы. У неволі драпежнікі могуць пражыць да 15 гадоў, у натуральных умовах іх стагоддзя прыкметна менш. Нягледзячы на высокую прыстасоўнасць да суровых умоў і званне самага паспяховага драпежніка, чараногія коткі прылічаны да дарослых відаў. Іх арэал пасялення даволі сціплы, таму развядзенне жывёлы, пажары і знішэнне асяроддзя пражывання ў цэлым аказваюць згубны ўплыў на папуляцыю. Коткі знаходзяцца пад абаронай,